Фасоля Волат, бульба гігант, агуркі гулліверы. Ураджай дзівоснага памеру штогод збірае на сваім дачным участку садавод аматар з Гродна. Сёлета Леапольд Юроўскі вырасціў бульбу вышынёй з рост чалавека. Як кажа пенсіянер, для яго гэта справа прывычная. А вось суседзі і выпадковых праходжах такі ураджай вельмі ўражвае. Вольга Капковіч пацікавілася, якога памеру вырастаюць караняплоды пад такім картаплянікам. Леапольд Казімірович – знатны садавод. Са сваіх стандартных 500 кожны агранамічны год пенсіянер збірае выдатны ўраджай. Дзівосным чынам усе сельскагаспадарчыя культуры на гэтым участку вырастаюць амаль да неба. Метр 90 з капейкамі. У глебе пад такім бацвіннем волатам ўраджай другога хлеба не горшы. Бульбу на адной з градак гаспадар ужо выкапаў. З усёй плантацыі Леапольд Казімірович мяркуе сабраць некалькі мяхоў караняплодаў. В прошлом году под одним кустом было 38 картошин, 20 с чем-то крупных, ну таких вот средних, и остальная мельче была. В прошлом году выкопал 2 картошины, 2 килограмма завесил. Таких агравынікаў садавод-агароднік дасягае штогод. Ніякіх асаблівых сакрэтаў, кажа гродзенец, у яго няма. Звычайны сорт бульбы, час пасадкі, тэхналогія гадавання. Адзінае, у чым праяўляе педантычнасць пенсіянер, дык гэта граматная і руплівая падрыхтоўка глебы да аграсезона. Зіму я всегда перасяваю чым-небудзь. Ілі этот... Горчицы пересеваю, или рейски пересеваю. Вот как видно, вот можете заснять, вот это, когда подросла большая, это вот, ну что посеем, тогда кашу и закапываю все на зиму. Закопал сразу свежим навесом, ничего, только культиватором. На дачнай глебе, а ўчастак Леапольда Казіміровича знаходзіцца непадалёк Гродна, з добрым угнаеннем і вопытным доглядам расце не толькі бульба-гігант, але і фасоля волат, агуркі гулліверы і іншыя выдатных памераў сельскагаспадарчай культуры. Агранамічны эксперымент пенсіянер мае намер працягваць і далей. Тым больш, што ўраджай вырашчаны на сваім участку, як лічыць Леапольд Казімірович, самы смачны.